наогул гэтыя ўсе парады, якія даюць беларускія вось чыноўнікі, беларуская прапаганда іншым краінам, гэта было б смешна, калі б гэта не было так сумна. Таму што, ну, глядзі, там, ну, я не ведаю, параўноўваць з Германіяй, ну, наогул не выпадае, бо у Германіі ВВП 5 трыльёнаў долараў, калі па парытэту пакупальніцкай здольнасці гэта 6,5 трыльёнаў, у Беларусі 85 мільярдаў, гэта, ну, то бок гэта не ў разы, не ў 10, а ў десяткі разоў ніжэйшы. Там інфляцыя ў Германіі ў 3 разы ніжэйшая, чым у Беларусі. Вось таму Германія гэта трэцяя эканоміка сусвету. Ну, таму нават, ну, але з Германіяй добра, але давайте, ну, калі яны нават параўноўваюць з суседзямі, там, з Літвой і Польшчай, да, то бок нават з Польшай ужо нельга параўноўваць, бо у Польшчы Польша ўвайшла ў 20-ку, як мы ведаем, краін па памерам эканомікі, там эканоміка 1 трыльён долараў, больш за трыльён, то бок, ну, у 14, здаецца, разоў зараз большая, чым беларуская, але Літва, маленькая Літва, у якой насельніцтва там у 3,5 разы меншае, чым беларуская, нават там ВУП большы, чым ВУП Беларусі. І вось Беларусь там ганарыцца сваёй сельскай гаспадаркай, але Літва прадае з прадуктаў, экспартуе амаль столькі ж, сколькі экспартуе Беларусь. Пры тым, што, ну, Літва па памерах у 3,5 разы меншая, чым Беларусь. Таму, канешне, вось гэтыя параўнанні, ну, гэта, ну, рэальна, гэта было б смешна, я не ведаю, на каго яны разлічаны. Яны разлічаны на тое, што на рэальнасць Савецкага Саюзу, калі савецкія людзі нічога не ведалі пра тое, што адбываецца за межамі Савецкага Саюзу. Але нават савецкія людзі ў тыя часы здагадваліся, што там жывецца лепей, чым у Савецкім Саюзе. Навошта яны зараз гэта расказваюць? Ну, я не ведаю, навошта яны гэта расказваюць. Вось. Асабліва вось гэтыя парады, типа, што вы не траце грошы на танкі, калі гэта дае краіна, якая зарабляе на вайне, ну, гэта просто нават неяк непрыстойна. Ну, чамусьці яны расійскай арміі не прадаюць камбайны і там трактары, а прадаюць іншае ўсё астатняе. Ну, как бы вот дзіўна. Вольфович, продай ты вот этому самому расійскім генералам по трактару, і хай яны там паспрабуюць свае вот этой Кіев за 3 дня, ўсё астатняе, што там яны там за 2 дні спрабуюць. І паглядзім, можа быть, расійская эканоміка тады падымецца на гэтым усё. Мона не супокоивается. А где парковка бесплатная, пишет он. Этот розовый господин в Европе всюду бесплатно паркуется, и никто его не задерживает. Сказочник. Мона, я, конечно, разумею, что не у кожны мозг можа укласціся ўся інфармацыя, якая датычна таго ці іншага здарэння, але можна трошечку пачытаць і зразумець, што літоўскія фуры не прыехалі адмыслова ў Беларусь, каб пашукаць паркоўку. Не сталі кіроўцы такія: а дай-ка мы тут у Беларусі запаркуемся і пастаім бесплатна, пока нас не выганят. Чамусьці это было інакш. Чамусьці яны ехалі праз Беларусь, а ім сказалі, мало того, што мы вас не выпускаем далей, просто так, тому што нам захацелася. Больш за тое, вы паркуецеся вось тут і плаціце вось такую цану, якую мы вам сказалі. Ну, дарэчы, хочу сказаць, што кошт, які яны установілі, спачатку, ну, гэта быў наогул такі драпежніцкі кошт, але потым, калі Коул прыехаў, яны знізілі, але ён усё роўна быў вышэйшы, чым кошты на такую аналагічную паркоўку ў Еўропе. Ну, бо ёсць разныя кошты, там, адна паркоўка, гэта калі ты ў горадзе паркуешься, а іншая, калі вось гэта фура, там, на мяжы, там іншы крыху кошты. Вось я глядзеў, ён быў усё роўна, ён быў не вельмі вышэйшы, але ўсё роўна крышачку вышэйшы, чым у Польшчы, напрыклад. Так, бач, прыйшлі такія людзі, якім падабаюцца твае выказванні, вот вельмі так скептычна ставяцца да ўсяго, што ты гаворыш. Ну, работа ў іх такая, ну, свае эканамічныя погляды і аналітыка. Добра, давай трошечку да іншых тэмаў і звернемся, можа быць, да таго, што мы з табой і планавалі. Що ж таки, цягам апошніх тыдняў праз вайну ў Іране і перакрыты Армузскі праліў, кошт нафты значна вырас. І давай з гэтай нагоды вернемся до того, што мы абмяркоўвалі з табой. Усё ж такі, дзякуючы гэтаму
ўсё ж таки выраслі агульныя кошты там таргі на нафту на барэль, заробіць на гэтым бліжэйшы сусед Беларусі. Вось глядзі, месяц таму я табе калі усе перажывалі, што вось нафта падаражэла, у Пуціна будзе шмат грошаў на вайну, казаў, мы з табой размаўлялі, казаў, што не будзе, не спасе гэта дарагая нафта расійскую эканоміку, не спасе нават расійскі бюджэт і не атрымае Пуцін шмат грошай на вайну. Ну і вось зараз мы бачым пацвярджэнне гэтаму, так? Таму што зараз палічылі расійскі бюджэт, Мінфін даў справаздачу пра расійскі бюджэт, і мы бачым, што дэфіцыт расійскага бюджэту зараз 6 трыльёнаў расійскіх рублёў. Гэта, каб уяўляць маштаб, ужо больш, чым за весь мінулы год. А весь мінулы год быў дрэнны. У мінулы годзе Мінфін казаў, што дрэнна з бюджэтам. Дрэнна, вельмі вялікі дэфіцыт. Ён зараз за 4 месяцы ўжо больше, чым быў у мінулым годзе. На увесь год Мінфін у гэтым годзе планаваў бюджэт 3,8 трыльёна, зараз 6 трыльёнаў. То бок не ўратавала нафта нават расійскі бюджэт. Дарагая нафта. І вось гэтыя звышдаходы, звышпрыбыткі, пра якія казалі, што вось яны будуць звышпрыбыткі, бо нафта дарагая, будзе столькі грошай. Яны аказаліся не такімі вялікімі, па-першае. То бок чакалі, што гэта будзе 200 мільярдаў, там 300 мільярдаў, аказалася 21 мільярд, то бок па-першае. А па-другое, ёсць яшчэ одна маленечкая такая праблема. Расійскі бюджэт, канешне, атрымаў гэтыя грошы ад гэтай нафты, але ён 350 мільярдаў павінен быў выплаціць расійскім нафтавым кампаніям на рамонты пасля удараў украінскіх дронаў. І на тое, каб кошты на бензін значна не выраслі. Там ёсць такое паміж імі дамова, што Мінфін ім даплочвае, каб яны не павышалі кошты на бензін. То бок, ось усё, што ён атрымаў дадаткова, яно пайшло на пераадоленне украінскіх кінетычных санкцыяў. Таму не атрымаў расійскі бюджэт. Магчыма, у наступным месяцы там Мінфін чакае, што цяпер гэта будуць дадатковыя прыбыткі ў 400 мільярдаў. То бок, з кожным месяцам чаканні падвышаюцца, было 200 мільярдаў, цяпер чакае 400 мільярдаў, замест 200 было 20. Вось, але нават калі гэты план Мінфіна спраўдзіцца, то гэта не пакрые, зусім не пакрые нават той дэфіцыт бюджэта, які ёсць, бо ён 6 трыльёнаў ужо. Вось, і гэтыя свае прагнозы Мінфін рабіў, не ўлічваючы, не кажучы пра тое, а колькі грошай будзе патрэбна на горад Туапсе. Калі гэты горад Туапсе яшчэ пакуль што ёсць, то трэба ж там з ім нешта рабіць. А колькі грошай будзе патрэбна на рамонт кірышскага НПЗ? То бок, не спасае Пуціна дарагая нафта.